Паважаныя парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі, мы ўжо перажываем трэцюю нядзелю Вялікага посту. І гэтая нядзеля, як ужо ўзгадаў на пачатку Еўхарыстыі, прысвечана нядзелі Карытас, дабрачыннай арганізацыі. Ну і так складаецца цікава і з Божага провіду, што касцёл у сённяшнюю нядзелю у калекце імшы распачынае сваю малітву такімі словамі: «Божа, крыніца усялякае міласэрнасці і дабрыні. Ты даў нам, як лекі ад граху, пост, малітву і добрыя ўчынкі». Ну і далей там ідзе малітва спагадна прымі прызнанняў нашай слабасці і так далее. Але вось гэта першы сказ сённяшняй калекты. Да? Звяртаю увагу на перш, што пры дабрачыннасці мы, веруючыя людзі, разумеем не проста харытатыўную дзейнасць дапамогі людзям, такой салідарнасці сацыяльнай, таму што і неверуючыя таксама дапамагаюць адзін аднаму. Так як Езус у Евангеліі узгадвае, што калі робіце дабро толькі тым, хто вам робіць, да, то якую ўзнагароду будзеце мець. Бо і паганей, кажа, язычнікі таксама любяць адзін аднаго. З павагай адносяцца да таго, хто іх шануе, да, ось, такія ўзаемаадносіны, часамі дыпламатычныя адносіны паміж краінамі. Гэта такі сацыяльны ўзровень, і там праисходзяць вялікія рэчы таксама харытатыўнай дзейнасці. Не дай Бог, якаясьці там катастрофа, катаклізмы ўзнікаюць, там землятрус альбо іншыя там пажары, ну то іншая дзяржава дапамагае іншай. Гэта такі агульны, можна сказаць, элемент грамадства, да, калі мы несём дапамогу адзін аднаму. Але мы, хрысціяне, мы заўсёды на гэтую справу дабрачыннасці глядзім глыбей, з перспектывы вечнасці, з перспектывы запаведзі любові, а гэта запаведь Божая. Бо наш Бог ёсць любоў, наш Бог ёсць крыніца усялякай міласэрнасці і дабрыні. Вось гэта першая свядомасць павінна нам спадарожнічаць, калі мы думаем пра бліжняга. Намеры наши, яшчэ раз паўтору, могуць быць чыста людскія. Да. Ну, жаласліва там дапамагу, таму што ну так трэба дапамагчы. Не. Нашае чыненне добра, нашая дабрадзейнасць і харытатыўная дзейнасць павінна мець характар духоўны. Мы несём дапамогу бліжняму, таму што любім Бога і бліжніх. А гэта зусім іншы характар набірае і сэнс таго, што ты робіш. Вроде і там робіш добра, не? Але тут перспектыва вечнасці. Это не проста ты некае там жест робіш там дабрыні. І язычнікі гэта робяць. Наши добрыя ўчынкі, наша харытатыўная дзейнасць павінна быць памазаная любоўю. Тады яна мае сабе сілу, якая нясе таксама за сабой духоўную спадчыну, духоўную. І вось эта любоў і добрыя ўчынкі, яны не проста да тых, хто нас любіць, а нават да ворагаў. Нават да ворагаў. Хачу звярнуць нашу увагу найперш на другое чытанне, якое мы праслухалі з паслання да карынцянаў апостола Паўла, калі ён, успамінаючы вось гісторыю Ізраіля з Маісеем, паказвае, што не ўсе здабылі Божае абяцанне, а загубіліся ў пустыні. Вось, не таму, што Бог іх як бы адкінуў, да? Таму, што яны трывалі у зацвярдзеласці сэрцаў, не слухалі Бога, іх учынкі былі дрэнныя, і яны панеслі наступствы таго, што яны не ўвайшлі ў зямлю абяцаную.
Паслухайце, вось яшчэ раз это прачытаю. «Не хачу, браты, каб вы не ведалі, што айцы нашыя усе былі пад воблакам, усе прайшлі праз мора, усе хрысціліся за Майсеем у воблаку і ў моры, усе елі тую самую духоўную ежу, усе пілі той самы духоўны напой, бо пілі з духоўнай скалы, што спадарожнічала ім, а скалы быў Христус. Аднак большасць з іх не ўпадабаў Бог, таму яны былі загубленыя ў пустыні». Не Бог их загубил. Это выражение семитское, да, что Бог их загубил. И они понесли наступствы того, что они не слухали Бога. И они были зацверделые, не кіравались любовью до Господа и ближнего. И он кажа, это отбылося як приклад для нас, каб мы не пожадали благога, як яны жадали. І кажа, не наракайце, як некаторыя з іх наракалі і загінулі ад згубіцеля. Замест таго, каб падпарадкоўвацца Божай волі, Божай любові, Господь іх вёў, дакладна ведаючы мэту, дакладна даючы ім абяцанні, яны ўпіраліся і чынілі зло, бунтаваліся супраць Бога. Ну і наступствам гэтага было, што яны паддаліся і загінулі з рук загубіцеля. Злы дух іх загубіў. Таму што не было любові, не падпарадкоўваліся любові, запаведзі любові. А паслухмянасць Богу – это ёсць запаведь любові. І ўсё гэта, Павел кажа, здарылася з імі як прыклад на будучыню, бо напісана дзеля павучэння нам, якім выпала жыць у канцы вякоў. Мы павінны, кажа Павел апостол, рабіць з гэтага вынікі. Да? Любоў да Господа. І калі мы робім добро, то мы павінны рабіць это з любві к Богу. Пераходзіць ад сацыяльнага ўзроўня чалавечага мышлення, рабення добра, да духоўнага, узвышанага. Оно было павінна памазана любов'ю. Я дзялюся, я раблю добро, таму што Бог для мяне важнейшы. Бог воздасць мне. Бог узнагародзіць мяне. А не то, что я чакаю от кого-то благодарности. Вот я раблю добро, и нешта ён мне там падзякуе. Все это остается на чалавечым узроце. Якую узнагароду атрымаеш? Разумееце, пра што кажу? Што наша добрыя ўчынкі павінны, яшчэ раз паўтараю, быць памазаны любоўю да Бога, і тады яны набіраюць свой глыбокі сэнс. Духоўны, на будучыню. Вяртаючыся да Евангелій, паглядзіце, ідзе дыскусія у Езуса с людьми, которые осуждали людей іншых, которые там загинули. Например, там 18 людей, на якіх звалілася Сіламская вежа, і іх забіла. І ўсе лічылі, што яны былі такімі грэшнікамі, сильнымі, што вот яны пагіблі за таго, што яны былі грэшнікамі. А Езус кажа, не, яны не былі большымі грэшнікамі, чым іншыя у Иерусалиме. Але Езус звяртае ўвагу, калі вы не пакаецеся, то загінеце падобна. Что такое покаяние? Покаяние – это змена майго жыцця, майго мышлення у кірунку вечнасці, у кірунку Божым. Павінен узрастаць да любові. Думаць глыбей. Жадаць глыбей, рабіць глыбей по-божаму, а Бог бачыць нашее сэрца. Той, который коренится милосердности и добрыні, вось, ён дае нам як лек, да, як мы чулі ў малітве, як лек супраць граху, пост, малітву і добрыя ўчынкі. То есть добрыя ўчынкі з'яўляюцца для нас, браты і сёстры, не просто харытатыўнай дзейнасцю. Гэта лек душы. Ён мае свой глыбокі духоўны сэнс. Калі я нешта раблю брату свайму з любові да Бога, это лечыць маю душу, аздараўляе яе. Так дзейнічае Дух Божы. Бо любоў, сказана ў Пісанні, закрывае многія грахі твае. І вось у кантэксце нядзелі Карытас варта нам задумацца над
якраз такі вось гэтай часткай духоўных практык, якім з'яўляецца якраз чыненне добра. Пра пост мы разважалі, пра малітву таксама, все тры сродка, да? Але вось добрыя ўчынкі. Не? Пане, дапамажы, каб я рабіў гэта з любоўю. Мы часамі так маем праблему дапамагчы бліжняму. Хочам, не хочам, да, это розны магу мець настрой. Але ў маім сэрцы фундаментальна, ў сэрцы хрысціяніна павінна быць заўсёды жаданне несці дапамогу церпячаму, спачуванне смуткуючаму. Да? У нас ёсць 5 учынкаў міласэрнасці да цела, 5 учынкаў міласэрнасці для душы. Успамінайце катэхізм і робім выснову, як я магу несці гэта добро з любові к Богу. Дарэчы, у Евангелі сам Христос успамінае, што зрабілі наймнейшаму, мне зрабілі, а што не зрабілі, і мне не зрабілі. Поэтому заповедь любові Бога і ближняга – это одно целое. І ми якраз таки реалізуємо її у своєму житті практично. Любов до ближняга, калі ў нашым сэрцы ёсць любов до Господа. Да, і сапраўды, чалавек, который мае уражливое сэрца, открытое сэрца на патрэбы другого человека, это в основном человек глубоко верующий. Это той, который у своим сердце переживает любовь Бога, разумея, як Бог мяне любіць, як Бог за мяне цярпеў, Бог за мяне пакутаваў, Бог аддаў Сына свайго за мяне, каб я жыў, каб я быў шчаслівы, каб мне было добра. Вось такія ахвяры Бог раздзяляе разам з намі, да, і нас гэтаму вучыць. Таму, браты і сёстры, няхай вось гэтыя разважанні у трэцюю нядзелю Вялікага посту, у нядзелю прысвечанай Карытас, дабрачыннай арганізацыі каталіцкага касцёла, дапаможа нам адкрыць такі глыбейшы сэнс учынкаў міласэрнасці, да, што я раблю гэта з любові да Бога. Адкрываць у сабе духоўны глыбокі сэнс і не чакаючы ўзнагароды ад людзей, а чакаючы ўзнагароды ад Господа. Амен.